Адзенне адлюстроўвае дух эпохі, пануючы стыль і моду, індывідуальны густ, пачуцце меры, псіхалогію чалавека, яго фізічны стан, узрост, сямейнае становішча. Матэрыяламі для адзення служыла мясцовая сыравіна, лён, пенька, воўна, а таксама аўчына, футра, скура і іншае. У якасці фарбавальнікаў выкарыстоўвалі настоі розных кветак і траў, лісце і кару, балотную руду, гліну. Асноўныя фарбы, што складалі каляровую гаму народнага адзення, гэта чырвонае, сіняе, васільковае, чорнае, бурае, альховае. Мужчынскае адзенне. У тыповым варыянсе традыцыйны комплекс мужчынскага адзення складалі доўгая амаль да каленяў кашуля і штаны з даматканага палатна натуральнага белага колеру. Галоўны ўбор – валеная з воўны або пашытая з сукна шапка, магерка, у зімовую сцюжу – вушанка, аблахвуха. Асноўны абутак – лапці, часцей лыкавыя, больш заможныя па святах насілі скураныя боты. Жаночае адзенне. У тыповым варыянце традыцыйны жаночы комплекс складалі доўгая палатняная кашуля, сарочка, спадніца, фартух, безрукаўка. Кашуля мела просты свабодны крой. Святочныя кашулі упрыгожваліся багатым вышываным ці тканым арнаментам на плячах, манжэтах рукавоў, каўнерыку, радзей па ворату і па долу. Спадніца адносіцца да паяснога жаночага адзення. Неабыходным кампанентам традыцыйнага жаночага ўбору быў фартух, хвартух, пярэднік, запаска. Яго рабілі нярэдка з шарсцяной тканіны. Безрукаўка, камізэлька, шнуроўка, кабат, гарсет, кітлік. Зашпільваліся на гузікі ці шнураваліся па ворату, шчыльна аблягаючы жаночы стан. Верхняе зімовае адзенне жанчын нязначна адрознівалася ад мужчынскага. Світы, буркі, кажухі, шубы, насовы, кажухі, сярмяшкі. Усе гэтыя віды верхняга адзення ў аднолькавай ступені былі ўласцівы як мужчынам, так і жанчынам. Галаўныя ўборы. Найбольш старажытным уборам жанчын – суконная ці футравая шапка сферычнай формы. У жанчын – чапец. Дзяўчаты, апрача чэпчыкаў, насілі вянок. У 18-19 стагоддзях найбольш пашыранымі галоўнымі ўборамі мужчын былі зімовыя аблавухі і шапкі-магеркі. У летнюю пару насілі капелюшы ці брылі, якія плялі з саломкі, ліпавых валокнаў ці валялі з воўны, як і магеркі. Яны мелі шырокія аколыш і ўпрыгожваліся ўнізе дэкаратыўнай акаёмкай. У канцы 19 стагоддзя распаўсюдзіўся карфуз, фуражка, крыху пазней кепка, якая бытуе да нашага часу. Асаблівай разнастайнасцю вызначаліся галоўныя ўборы жанчын, сярод іх наміткі, чапцы, хусты, вянкі, налавачкі і іншыя. Замужнія жанчыны не маглі з'яўляцца ў грамадзе з непакрытай галавой, без наміткі, баючыся апраставалосіцца перад людзьмі. Уборам незамужніх дзяўчат была і скіндачка, што рабілася з кужэльнага палатна і мела больш вузкую сярэднюю частку і шырокія канцы. Абутак. Найбольш пашыраным паўсядзённым абуткам беларускага сялянства на працягу некалькіх стагоддзяў былі лапці. Іх плялі з ліпы, лазы, пяньковых ці льняных вяровачак, аборкі. Лапці насілі разам з льнянымі анучкамі, якімі абгортвалі нагу амаль да калена і замацоўвалі аборкі ці рамяні, што прапускалі праз вушкі лапцей. Апрача плеценых ужываліся і скураныя лапці, пастолы, вядомыя са старажытных часоў. У святочныя дні, асабліва калі ішлі ў царкву ці ехалі ў мястэчка на кірмаш, надзявалі боты ці чобаты. Звычайна яны мелі высокія халявы, галянішчы, якія падкрэслівалі маёмасны цэнз уладальніка. Іх шылі па заказу майстроў-шаўцоў.